nie pójdziesz. Kodeks kanonicznego prawa z księdzem Dimitrijem Puchalskim. Хвала Христу! Поважаныя радыёслухачы і ютуб-гледачы. Вітаем вас у студыі Радыё Марыя на праграме Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Трошку перапрашаем за тое, што трансляцыя, якая ў нас адбывалася ў мінулую пятніцу, яшчэ не з'явілася на Ютубе. У дадзены момант нашыя кваліфікаваныя спецыялісты працуюць над тым, каб выправіць праблему. У мінулым разам мы гутарылі пра, скажем так, даруйце, ксёндз Дмітрый, структурна-функцыянальныя адзінкі такого Можна так сказаць. Першага ўзроўню ў каталіцкім касцёле, дыяцэзіі, что еще у нас там было? Аббатства были, пралатуры были, апостольские викариаты, префектуры, апостольские администратуры. Так. И я передаю слово ксензу Дмитрию Пухальскому. Ксенз Дмитрий. Пахвален Ісус Христос, так само шчыра ўсіх вітаю, наших радыёслухачоў, наших ютуб-гледачоў. Сапраўды, мінулым разам мы, як Ігор сказаў, глядзелі на структурныя адзінкі касцёла, сказалі, што нармальная адзінка касцёла, якая нармальна павінна функцыянаваць, дыяцэзія, на чале якой стаіць і біскуп, дыцэзіяльны біскуп, як уласны пастыр гэтай дыяцэзіі. Казалі таксама, што ў кожнай дыяцэзіі это трэба, напэўна, паўтарыць і ведаць, што прысутны ўвесь каталіцкі касцёл, то есть наш касцёл то не як мозаіка, складаецца з многіх дыяцэзій, толькі ў кожнай дыяцэзіі прысутны ўвесь касцёл, у кожнай дыяцэзіі таксама прысутнічае Ісус Христос, такая структура нашага касцёла. Таксама казалі пра трошкі і іншыя адзінкі. Кажем, не заўсёды это можа быць дыяцэзія, это можа быць часамі тэрытарыяльная нейкае аббатства альбо тэрытарыяльная пралатура, на чале якой адпаведна стаіць абат або пралат. Вось, можа быць, апостольская прэфектура, ці викарыят, ці апостольская адміністратура. Казалі аб тым, што ў некаторых краінах былога Савецкага Саюза таксама да сённяшняга дня яшчэ існуюць апостольскія адміністратуры, такія як нават Эстонія, Закаўказія, Кіргізія. Вось такія от краіны, дзе католікаў не вельмі шмат, вось, але там да сённяшняга дня існуюць адміністратуры, на чале якіх стаіць апостольскі адміністратор. Вось, часцей за ўсё ён мае сан біскупа, не заўсёды, не абавязкова ён павінен умець, але часцей за ўсё мае. Я так разумею, што якраз пра тых, хто ўсё ж такі мае сан біскупа, мы сёння і паговорым. І сёння, вось, уже так вось, добра, я так думаю, пад што падцягнуць, плавна перайсці. Вось, мы сказалі, што на чале мясцовых касцёлаў стаіць біскуп. Так, як, на мясцовым, кажам, перадусім дыяцэзіі, і на гэтым застановімся, на гэтым паняцці дыяцэзіі, бо іншыя структурныя адзінкі, па-перше, у нас іх няма, іх у свеце вельмі нямнога, а па сутнасці там робіцца ўсё вельмі аналагічна. То есть той, хто кіруе гэтай адзінкай, ці это пралат, ці это абат, ці это прэфект, ці это викары, за выключэннем некаторых там нюансаў, якія, можа, нашым такім, перапрашаю, звычайным слухачам, можа, не столькі важныя, вось, там ужо кананічныя тонкасці ёсць у гэтых справах, вось, па сутнасці яны кіруюць падобна дыцэзіяльным біскупам гэтых. То есть, кажу, адзінае ж такое адрозненне трэба заўсёды разумець, калі структурнай адзінкай касцёла кіруе не біскуп, пралат, абат, то есть, які не мае біскупскага пасвячэння, вось, тады для удзялення сакраменту пасвячэння ў свой адзінкі ён павінен знайсці некага біскупа, каб менавіта сакраментальную ўладу сакраментальную ўладу ўчыніў. Гэта павінен. Таксама, напрыклад, заўтра ў нашым мясцовым касцёле таксама вялікае свята. Чаму? Таму што з'явіцца новы святар. А вось заўтра ў катэдру 18:30 зраблю такую невялічкую рэкламу, адбудзецца святарскае пасвячэнне дыякана Еўгена Вінтова, вось, якім прыняў дыяканскае пасвячэнне некалькі гадоў таму назад. Вось, у нас ён быў трохі малады, вучыўся, вось, но цяпер ужо заўтра будзе гэта урачыстасць у катэдры вечарам 18:30. Волі зноў-такі біскуп у нас іх стаіць, той, які стаіць на чале дыяцэзіі, ён удзеліць сакраменту. Это звязана, я так разумею, з дасягненнем узросту 25 гадоў. Так, амаль, што там на пару дзён дыспенса трэба яшчэ была, а это ўжо не пару гадоў. Да? Але ж цікава,
Які орган удзяляе дыспенсу? Наш дыцызіяльны біскуп? Дыцызіяльны біскуп. Тут да апостольскай сталіцы ўжо звяртацца не трэба. Калі менш, чым год, да года можа біскуп удзяліць, а пасля апостольскай сталіцы, хаця ў апостольскай сталіцы не вельмі такія, акурат гэтую дыспенсу не так часта удзяляюць, ўсё-такі, чалавек зусім малады, то ўсё-такі хай трохі пабудзе д'яканам, вось, там ужо, калі тут няма куды спяшыць, не такая справа, што ўжо канечна. Можа, у некаторых выпадках, напэўна, удзяляецца, вось, але гэта ўжо... Не наша справа. Так я лічу, што нашым слухачам трэба, можа быць, калі заўтра у іх будзе такая магчымасць, і Бог дасць, то наведаць гэта унікальную падзею, якая здараецца... Можа. Амаль што кожны год, вось, у нас дыцэзі некага свенчыць. Хіба не было такіх гадоў, калі зусім не было пасвячэнняў, дзякуй Богу. Вось, але потым варта, сапраўды варта, і памаліцца за неўпрэзбітара, вось, і за новае пакліканне. Ці можна, дарэчы, атрымаць адпуст будзе? Заўтра не. Адпуст можа атрымаць на прыміцыйнай святой мшы. Не, іншыя адпусты можна, конечно, атрымаць можна, але звязаны, то есть з неўпрэзбітарамі, нагадаю, адпуст звязаны з цэлебрацыяй ім самім неўпрэзбітарам самастойнай першай святой мшы. Значыць, ужо першы пасля пасвячэння. Так, то есть ён першы будзе колькі веду нядзелю, 11 гадзін у чырвоным касцёле будзе прыміцца, і на той прыміцы можна будзе атрымаць адпуст. Дзякую. Вось таксама гэта. Так? Ось. І перад тым, як наогул казаць пра біскупу, мы цяпер трошкі пераходзім такой улады, будзем казаць пра ўладу кіравання, якую яны маюць. І, напэўна, можа, так як мы першую кнігу кодэкса не разважаем, яна вельмі нудная, я сам не люблю, я ўжо казаў не раз, вось, але некаторыя рэчы з яе варта узгадаць, бо без іх будзе цяжка. І гэты канон 129, і канон, які каментарый на яго напісаны, адзін канон, многа кніг і многа ўсяго, датычыць улады кіравання. І вось спачатку пра яго, пасля перайдзем да нашых біскупаў. Уладу кіравання, існуючы ў касцёле збожага ўстанаўлення, якая таксама называецца ўлада юрысдыкцыі, згодна з прадпісаннямі права здольны ажыццяўляць тыя, хто прыняў сакрамент пасвячэння. Вось у выкананні гэтай улады могуць дапамагаць светскія вернікі згодна з прадпісаннямі права. Ясна. То есть ёсць у касцёле, трэба адзначыць некалькі рэчаў. Першая рэч, якая улада, якая выходзіць з улады пасвячэння, так званая. То есть чалавек, мужчына, прымае сакрамент пасвячэння ў ступені ў прэзбітарату або біскупства, так? Пра дыякана пакуль мы не гаворым, ён становіцца, вось там лацінскі тэрмінус абіліс сунт, то есть ён становіцца здольным да атрымання ў касцёле ўлады кіравання. То есть як бы ўлада пасвячэння з'яўляецца фундаментам для атрымання ўлады кіравання ў касцёле. А тое, што гэта павінны быць мужчыны, гэта мае нейкі дагматычны статус, ці тэарэтычна святы отец пры жаданні можа? Не можа. Это было аб'яўлена абсалютна не. Вось, поэтому... Просто часам людзі розныя кажуць. Розныя кажуць, будзем лічыць, што гэта адносіцца да догмаў, якія святы отец не можа змяніць. Зараз не буду, не зусім так, не до конца, так, але добра. Але пра гэта трэба вельмі многа, это, напэўна, адна перад... У касцёле здольны да пасвячэння – это мужчыны. На этом остановимся, больше не будем пакуль уходзіць. То есть тыя мужчыны, якія прынялі сакрамент пасвячэння, яны з'яўляецца, як бы, это фундамент таго, што яны могуць мець уладу кіравання. Не таму, што іншыя горшыя, трэба это разумець, таму што такая была воля Ісуса Хрыста. Ён выбраў апосталаў, ім даручыў кіраванне касцёлам. Таму вось сакрамент пасвячэння – это фундамент прыняцця улады, якая улада кіравання або улады юрысдыкцыі. А вось гэта ўжо іншая справа. То есть на моцы сакраменту пасвячэння біскуп можа ўдзяляць сакрамент пасвячэння іншым. На моты сакраменту пасвячэння святар, самае проста цэлебруе святую мшу. Больш нічого не трэба. Толькі сакраментальная ўлада. Нават тое, што мы казалі, нават калі святар забаронены служэнне, нават калі ён, там, не ведаю, пераведзены да стану свецкага ўжо нават зусім. Але калі ён імшу адправіць, яна будзе сапраўдная. Так, яна будзе негодная, як мы кажам, ён не павінен так рабіць і гэтак далей. Але калі, понятно, што не павінен, але калі зробіць, то што? Вельмі многія робяць, іх мільёны, на жаль. Можа, не мільён, я б мільёны, можа, не кідаўся. Напэўна, здараюцца выпадкі. Я не думаю, што там уж вельмі много такіх сітуацый. Не, я маю на ўвазе такія сітуацыі, як, напрыклад, нейкія схізматычныя рухі. Тут ужо трошкі іншае.
Вось, ну, але тут трэба памятаць, па-першае, святар павінен мець сапраўдны сакрамент пасвячэння, да, то есть яго павінен біскуп нейкі пасвяціць, вось, ну, таксама і біскупа, вось, і тады ўжо, то есть это улада сакраментальная, да, улада пасвячэння, і ніхто ў чалавека забраць не можа. Ну, конечно, так бо само, яна як і не ад біскуп. чалавека. Так, таму што таксама, як і біскуп. Да, мы ведаем сітуацыю з лефебрыстамі, да, ось 87-88 год, арцыбіскуп Марсель Лефебр сам без дазволу апостольскай сталіцы удзяліў сакрамент біскупскага пасвячэння 4, здаецца, біскупам. Да? То есть з моцы самога права яны былі ў экскамуніцы. Эту экскамуніку пап Бенедыкт сняў, ну, некалькі гадоў яшчэ, ну, са свайго пантыфіката, канешне, некалькі гадоў таму назад. Вось, але тым не менш, да, то есть сакрамент пасвячэння быў сапраўдны. Конечно. Да, то есть біскуп удзяліў сакрамент пасвячэння, высвеціў новых біскупаў, і нягледзячы на тое, што яны ў пакараннях, што яны это нельга было рабіць і так, уладу сакраментальную біскупу ніхто не забярэць. І фактычна гэта стварае такі фундамент для магчымасці тэарэтычнай нейкіх такіх схізмаў, нейкіх рухаў супраць еднасці каталіцкай, але мы нічога не можам зрабіць, бо гэта сакрамент дадзены не чалавекам, а самім Богам. І, дарэчы, вынікае пытанне. Норма аб тым, што біскупскае пасвячэнне павінна зацвярджацца непасрэдна святым айцом, ну, фактычна святы айцец пасвячае біскупа. Ну, не то, што зацвярджацца святым айцом, да, толькі святы айцец прызначае біскупа. Прызначае свабоднае прызначэнне, будзем казаць. У некаторых усходніх, значыць, у некаторых ва ўсходніх касцёлах іншая працэдура ёсць, але тым не менш. То есть святы айцец, то есть біскупам ніхто, бо нехто ўключае да калегіі біскупаў, і понятна, што святы айцец як галава калегіі біскупаў ён прызначае. І з якіх гэта заўжды так было? Ну, празаўжды тут заўжды... Ну, але ці даволі доўгі час? Даволі доўгі, ў заходнім касцёле так. Ну, я маю на увазе яшчэ да другога ватыканскага. Конечно. То не, добра. Другое ватыканскае. Просто ёсць такі адзін вельмі экзатычны рух, які не буду называць, якія кажуць, што не ўсё так проста там з гэтым. Але мы іх не будзем абмяркоўваць, просто для сябе разумеем, што гэта было так вельмі даўно. Добра. Вось, да? То есть мы казалі, то ўлада пасвячэння з'яўляецца фундаментам улады кіравання. Да? І вось улады кіравання і біскуп, да, той, які мае поўню сакраменту пасвячэння, кажуць, да, то есть ён з'яўляецца членам калегіі біскупаў, да, і праз гэта ён можа ў касцёле ажыццяўляць уладу кіравання. І пра гэта мы ўжо пасля будзем казаць, калі пра ардынарыя будзем казаць, і гэтак далей, да? Але далей, што ў гэтым каноне яшчэ, на што варта звярнуць увагу, то я паўтараю, што не значыць, што светскія людзі горшыя. Абсолютно не. Толькі тут гаворка ідзе аб уладзе кіравання ў касцёле, да, касцёлам, якім кіруе Езус. І далей ён гаворыць, што выкананне гэтай улады, да, то есть улады юрысдыкцыі, могуць дапамагаць светскія вернікі згодна з прадпісаннямі права. Что это такое, что, значит, могут дапамагаць светскія вернікі? Понятно, гаворка не можа нідзе аб тым, што нехта там сакратар на камп'ютары друкуе дэкрэт, альбо там гаспадара некая прыбірае там куры ці што-нибудь яшчэ. Понятно, не аб гэтым ідзе справа, да? То есть у выкананні некаторай улады гэтай кіравання могуць дапамагаць светскія вернікі. Напрыклад, напэўна, самы такі яскравы прыклад, адзін з яскравых прыкладаў, это выкананне судовай улады ў касцёле. Да, то есть Мне чамусьці ў галаву палез дэцызіяльны бухгалтар, не ведаю чым. Ну, напрыклад, бухгалтар у пэўным сэнсе таксама можа быць бухгалтар, эканом у пэўным сэнсе таксама, па сутнасці, канцлерам можа быць. Шведскі чалавек, да? Толькі саму ўжо там ці бухгалтар, ці канцлер, яны не выконваюць уладу, яны дапамагаюць, сапраўды дапамагаюць, як права гаворыць. Тут трэба адрозніваць дапамогу ад улады. Так. Ну так, гэта не ўлада. І ў выкананні гэтай улады, канон гаворыць, дапамагаюць светскія вернікі. Тут, напэўна, найбольш такі яскравы прыклад суддзі. Ну так. То есть касцёл дазваляе, каб суддзямі былі таксама светскія вернікі. Але ў нас такога няма. У нас няма. Ось, але права такое ёсць. То есть старшыней трыбунала павінен быць святар, так? Але нават цяпер у сужэнскіх працэсах дастаткова, каб адзін быў святар, а двое могуць быць светскімі вернікамі. Да? То есть аб такой дапамозе ідзе гаворка. Яшчэ якія прыклады ёсць такія? Ну, напэўна, такія, што мы казалі ўжо. То есть это і ажыццяўленне розных курыяльных пасадаў перадусім. А нейкія рады, напрыклад, касцёле? Гэта лічыцца актам улады? Бо ёсць такія сітуацыі, калі, напрыклад, біскуп не можа прыняць нейкае рашэнне, не параіўшыся з радай па эканамічных справах, напрыклад. Ён як біскуп, як кіраўнік дыяцэзіі, так, напэўна, трэба будаваць касцёл, але ён павінен парадзіцца з радай па эканамічных справах, як у Евангеліі, ці хопіць нам сродкаў на гэта.
Ясно. перадусім. Да? То есть ёсць некаторыя сітуацыі ў праве, калі біскуп, будучы поўным нібы з аднаго боку гаспадаром у дыяцэзе, але ён не можа прыняць рашэнне без кансультацыі вось такой рады, напрыклад. А ў раду ходзяць светскія людзі. Да? Поэтому то есть, об гэтым трэба памятаць. Наогул это зараз, калі будзем казаць пра біскупаў, это сітуацыя даволі, то есть з аднаго боку яны маюць поўную ўладу ў касцёле, другой бачым, што права ў пэўных сітуацыях так трошкі абмяжоўвае ад пэўных, можа, не зусім такіх вось прыемных сітуацый, скажем так, пачатку. Дык вось, агульна о біскупах. Пачынаем пра біскупа, кажу, будзем казаць, напэўне, на працягу адной перадачы, не двух і не трох, напэўна, нам расцягнецца нейкі час, бо тут ёсць шмат нюансаў, але аб усім па парадку. Першае. Біскупы, якія з Божага ўстанаўлення з'яўляюцца наступнікамі апосталаў праз дадзенага ім Святога Духа, устаноўлены пастарамі ў касцёле, каб яны былі настаўнікамі дактрыны, святарамі святога культа і служыцелямі кіравання. Прыгожа. Заўсёды першыя каноны пра ўсіх такі вельмі прыгожыя, вельмі такія тэалагічныя, перадусім з Божага ўстанаўлення, то, што мы ўжо сёння казалі. Устанаўленне біскупу – это заўсёды устанаўленне Божае. Хаця можа некаторым здавацца, што это зусім інакш робіцца, але ўсё-такі як апосталаў пан Езус выбіраў, так і на сённяшні дзень біскупаў. Але гэта прадмет нашай веры, канешне. Так. То есть яны з'яўляюцца наступнікамі апостала, то ўсё ясна. Праз дадзенага ім Духа Святога, таксама памятаем. Пасвячэнне. Сакрамент пасвячэння. Яны ўстаноўлены пастарамі ў касцёле. Это першая, значит, функцыя. Каб былі настаўнікамі веры, святарамі святога культа і служыцелямі кіравання. Тут адразу і катехізацыя, евангелізацыя, літургіка. Про это будзем казаць. Па сутнасці, у дыяцэзе біскуп адказвае за ўсё. Так. У дыяцэзе біскуп адказвае за ўсё. Не значыць, што ён можа сам тварыць некаторыя рэчы, супраць права, але сапраўды ў дыяцэзе біскуп адказвае за ўсё. За правільнасць літургіі адказвае біскуп, за катехізацыю адказвае біскуп, за судовую ўладу адказвае біскуп, за цэлебрацыю культа адказвае біскуп. То есть за ўсе рэчы ў дыяцэзе адказвае біскуп. Абсолютно. Нават за цэнзар адказвае біскуп. За ўсё, понятно. Можам назваць біскупа кіраўніком мясцовага касцёла? Так яно ёсць. Так, только трэба ведаць, што мы слова кіраўнік укладваем. У такім двукосці, бо кіраўнік гэта Езус, канешне. І з моцы самога біскупскага пасвячэння біскупы атрымоўваюць разам з абавязкам асвячэння таксама абавязак навучання і кіравання. То, што там ужо трошкі было ў першым параграфе, якія па сваёй натуры могуць ажыццяўляцца толькі ў іерархічнай камуніі са старшынёй калегіі біскупаў і членамі. Тут ясна, што ідзе прывязка да святога Айца. Заўсёды ідзе прывязка, Поэтому, напрыклад, членамі калегіі біскупа, як мы кажам, з'яўляюцца біскупы, якія маюць і сакрамент пасвячэння, якія звязаны з калегіяй біскупы каталіцкія, скажем так. То есть якія звязаны з главой калегіі біскупаў, і разумела, што сваё навучанне, кіраванне, асвячэнне і ўладу гэту яны кіруюць у адзінстве з біскупам Рыма і ніколі без яго. То есть об этом трэба памятаць. І ёсць таксама назва некаторых біскупаў. Біскупы называюцца дыяцэзіяльнымі, калі ім даручана апека над якой-небудзь дыяцэзіяй. Астатнія біскупы называюцца тытулярнымі. То есть ёсць, напрыклад, калі гаворым пра Беларусь, тут ёсць у нас 4 дыяцэзіі, значыць, ёсць 4 дыяцэзіяльных біскупа на сённяшні дзень. То есть Мінска-Магілёўскі, Віцебскі, Пінскі і Гродзенскі. Ёсць яшчэ две такія рэчы, якія нібыта, пра якіх трэба трошкі, можа, сказаць некалькі слоў. Першае, то есть мы бачым это раздзяленне біскупы дыяцэзіяльныя і тытулярныя. Нібыта ўсё проста. Сапраўды з аднаго боку ўсё нібы проста. Альбо ты біскуп дыяцэзіяльны, або ты тытулярны. І ў тытулярныя хто ўваходзіць? Часцей за ўсё біскупы дапаможныя. Бо кожны з іх мае сваю дыяцэзію тытулярную, недзе, дзе яна там была, часцей за ўсё Паўночная Афрыка, хутчэй за ўсё. Можа, там яшчэ якія-небудзь краіны. Нават італьянскія часамі. Ёсць італьянскі тытулярны дыяцэзі. Нічога сабе. Я калі быў у Венецыі, то быў дапамагаў парафіі аднаму святару старэйшаму, такі гарадок Лідо-ді-Єзало, недалёка ад Венецыі, дыяцэзі Венецкай, і там быў тытулярны біскуп Лідо-ді-Єзало, у тым часе, калі я там быў, это быў нунцый у Парыж.
А што стала з лідодыезу, так? Ну, там она теперь стала часткой венецианской диецезии. Я не ведаў. Я думаю, што сама сэнс тытулярнага біскупа, ну, такі прыгожы, сімвалічны, гэта, так сказаць, прэтэндаваць на тыя тэрыторыі, на якіх нас уже няма. Абсолютно не то, что нават теперь титулярные бискупы не имеют никакой улады над теми территориями, где их диецезии находятся. Не, яны не маюць, але гэта як бы сімвалізуе тое, што мы не адмовіліся ад евангелізацыі і там. Так, ну, там уже евангелизация была, это уже новая евангелизация. Так, фактычна. Вось, ну, гэта ўжо такія рэчы, вось. Цікава. Так, напрыклад, усе нунцыі апостольскія, Ну, так, конечно. так само з'яўляюцца тытулярнымі, ну, арцыбіскупамі, біскупамі, так арцыбіскупы, або нунцыі. Анунцый проста біскупам быць не можа. Тут сама пасада ўжо. З пасады арцыбіскуп, так. Фактычна мы можам сказаць, што не можа быць біскупа без дыяцэзіі ўвогуле. Іншае пытанне, рэальная гэтая дыяцэзія ці тытулярная? Так. Ну, калі трошкі гісторыі, адкуль тытулярныя ўзяліся, напэўна, можа, некаторыя слухачы ведаюць, некаторыя не, чаму мы кажам Паўночная Афрыка, больш за ўсё такія дыецезіі. Бо калі распаўсюджвацца іслам, на жаль, тых біскупаў, тых гарадоў, мякка кажучы, папрасілі. Адтуль Аўрэлій Аўгусцін паходзіць, як шкада. Напрыклад, так, да, і, напрыклад, і тады яны паехалі, ну, тых біскупаў, якія там, дзе іх прытулі, нас выгналі, гэтак далей, ну, і тых біскупаў сядзелі, і ну, і біскуп дыцэзіяльны думаю, я ж што адзін умею, яшчэ нехта, вот сядзіць чалавек дома, ён жа можа там і удзяляць сакрамент пасвячэння, і бішмаваць, і гэтак далей. Ты кажу, вельмі спрошчана, так, але і адтуль пашла гэта, то есть, как бы, інстытут дапаможных біскупаў наогул. Ён звязаны з гэтымі гістарычнымі падзеямі. У некаторай ступені, так. Вось, ну і пасля таксама нават яшчэ до першы ватыканскі, да першага больш у гісторыі была нават дыскусія ў касцёле, ці тытулярныя біскупы маюць апостальскую сукцэсію. Аж так дахадзіла. І даказалі, што... Ну, ўсё-такі маюць, канешне, маюць. З'яўляюцца членамі калегіі біскупа, ўсё, але пытанне было, да, то есть яны настолькі была моцна звязана пасада біскупа з дыецэзіяй, што калі біскуп без дыецэзіі, наогул ці ён біскуп тады. Ось такая дыскусія была ў касцёле. Я ўжо не памятаю, некалькі гадоў назад чытаў артыкул такі, сапраўды вельмі цікавы, там было ўсё распісана, вось это ўсе палемікі, якія былі, ну, это был канец 19 стагоддзя, пачатак 20-го яшчэ нават. І тытулярныя біскупы, гэта, канешне, вельмі важна, і, паважаныя слухачы, раю вам, калі хочаце цікава правесці час, пашырыць веды геаграфіі і гісторыі, проста паглядзіць у дапаможных біскупаў, якімі тытулярнымі дыяцэзямі яны кіруюць. Там сапраўды так цікава. Так, цікава. Вось. Але мы кажу, яшчэ ёсць две катэгорыі біскупаў, якія, ну, пытанне, куды іх аднесці. Цікава, працягвайце. Біскупы так званыя ганаровыя. Эмерыты? Эмерыты. Так, лацінскі тэрмін эмерыты. Беларускі, кажу, часамі выкарыстоўваюць біскуп на пенсіі, мне гэта не падабаецца, это ўсюды і ў семінарыі кажу, семінарыстам, на пенсіі такое нешта трошкі вот такое. Савецкае? Ну, савецкае такое. І яшчэ гучыць так, быццам бы ён ужо ўсё. Але ж уладу яго ніхто не можа адабраць. Уладу сакраментальную. Так, сакраментальную, канешне. Вось таму біскупы ганаровыя, мы так называем, да? То есть яны таксама з'яўляюцца ганаровымі біскупамі дэцызіяльнымі. То есть все-таки им титул ніякі не даецца як дыцэзіі. То есть калі ён быў дыцэзіяльны біскуп, напрыклад, у нас был, ведаем, што ёсць ганаровы біскуп віцебскай дыцэзіі, так ён ёсць. Вось і ён мае тытул ганаровы біскуп віцебскай дыцэзіі. То есть яму, як ён падаў адстаўку, ніякай іншай дыцэзіі не далі тытул, то есть ён застаўся ганаровым біскупам гэтай дыцэзіі. Але пры гэтым факце можам мы сказаць, што ў дыяцэзіі два біскупа, уладу з якіх мае толькі адзін? Не. Таму што ўсё-такі ўлада біскупа это той, які цяпер ёсць. Біскуп заўсёды дыцэзіі адзін. То бок мы можам сказаць вельмі груба, што біскуп эмерыт ён не мае сваю дыяцэзію, ўсё ж такі ў бо ён ганаровы, так, бо ён ужо часцей за ўсё, ну, эмерыт, то есть ён альбо каму можа быць тытул эмерыта, который альбо пасля заканчэння сваёй місіі, альбо пасля дасягнення адпаведнага ўзросту пашоў адстаўку, да, альбо па нейкіх прычынах, ну, то звычайна, то есть застаецца толькі вот ганаровы тытул і ўсё. Поэтому эмерыты не з'яўляюцца членамі канферэнцыі біскупаў часцей за ўсё. Могуць быць запрошаны, але часцей за ўсё не. Ну, гэта вельмі цікавы статус, ён такі троху неадназначны. Ну, але ёсць. З чалавечага пункту гледжання чалавек быў, пашоў на пенсію, як мы кажам. Ну, ясна. І понятно, што да, калі Бог дае здароўе,
чалавек яшчэ спраўны, можа, ну, мы ведаем, што біскупы ідуць, ну, па розных выпадках ёсць, але калі кажам пра ўзрост, то права гаворыць пра гэта, будзем казаць, у 75 гадоў біскуп павінен напісаць просьбу адстаўцы. Нават павінен? Так. Не заахвочвацца, менавіта павінен. Вельмі заахвочваецца. Ясно. Да, и поэтому... То есть, але то есть он застаецца біскупам быць, поэтому уже у ўзроста, калі чалавек набліжаецца 80 гадоў, вельмі па-рознаму. Ну, гэта, скажем так, папраўка на нашай чалавечай слабасці, але так з пункту гледжання кананічнага права, ну, нешта такое не туды і не сюды. А ёсць яшчэ одна катэгорыя біскупаў. Якая? Біскупы-каад'ютары. Каад'ютар? Так, што гэта? Будзем казаць пра іх. У нас іх няма. І хаця вось астатнія годы папа Францішак трошкі прызначае тых біскупаў. За часоў Бенедыкта іх было менш, а амаль не было. То есть гэта біскупы дапаможныя з правам прыняцця дыяцэзіі, як толькі з правам наступства, скажем так, прыняцця дыяцэзіі, як толькі яна становіцца вольнай. Нічога сабе. То есть, напрыклад, да, то есть, калі ў дыяцэзіі прызначаецца каад'ютар, ну і ў нейкі там дыяцэзіяльны біскуп перастае быць біскупам той дыяцэзіі. З любых прычын? З любых прычын. У тым ліку, калі становіцца эмерытам? У любых. Калі, напрыклад, папа адстаўку прымець, вось. Зусім так недавно была ў дыяцэзіі для нас блізка, это Варшава-Прага, напрыклад, альбо ў Польшы дыяцэзія, то есть з правага боку Віслы, да, Варшаўска-Пражская дыяцэзія, альбо архідыяцэзія в Ольштыне, она называется, як называется, Вармінская. Так. Вось там таксама вот былі, у Вармінскай архідыяцэзіі мы прафесор літургікі цяпер біскупам. Вось, і ён, то есть такое права ёсць, каад'ютар таксама лічыцца ўжо біскупамі гэтай дыяцэзіі. То есть, як бы і на будучыню, што некалі яны ўсё ж такі... А якая мэта такога прызначэння? По-рознаму бываюць. Кажу, раней было намного часцей, таму што раней ўсё ж такі, ну, камунікацыя паміж дыяцэзіямі апостальскай сталіцы была намного горшай, пакуль там дойдзе інфармацыя да апостальскай сталіцы, што біскуп, напрыклад, памёр, пакуль новага дадуць, такое невядома што. Вось поэтому это было... Вось, цяпер то сам па розных прычынах, напрыклад, ну... Тут ёсць некаторыя... Папа лепш бачыць, ну... Тут ёсць некаторыя плюсы, я вось зараз падумаў у такой сітуацыі. Могуць быць плюсы часам? Ну, конечно, напэўна ж ёсць. Ёсць, я нават здагадваюся. Так. Вось, ну, гэта анекдот таксама на ту тэму ёсць, поэтому... Можаце расказаць? Ці ён такі? У нас не, ну, просто чым адрозніць дапаможны біскуп ад біскупа-каад'ютара. Біскуп-каад'ютар кожную раніцу дыяцэзіяльнага біскупа пытаецца, як здаровы. Класны анекдот. Такі троху за межамі, але дуже класны. Так, але сапраўды такое, поэтому, ну, так яно ёсць. Не, ну сапраўды, можа быць такое, што дзесьці вельмі складаная ўнутраная сітуацыя ў лакальным касцёле, таму гэта можа быць мудрым актам для папы. То есть то, што права ёсць, да, то, што права дае, ну, кажу, вельмі па-рознаму права можна карыстаць. Магчымасць ёсць такая, да, прызначэнне такіх біскупаў. А ці можа, дарэчы, біскуп быць адпраўлены прымусова ў адстаўку? Можа, будзем казаць. Гэта вельмі рэдка здараецца, вельмі рэдка. Вось, ну, мне здаецца, за часоў Францішка, ну, не памятаю. Ну, это, напэўна, адзін выпадак, які на пальцах, кажуць, адной рукі можа пералічыць, не часта. Значыць, каад'ютараў у нас няма, і, я так разумею, ніколі і не было. Не, у нас не. Можа быць, калісьці, гістарычна, але цяпер не. Няма цяпер каад'ютараў. Ну, цяпер дакладна. Вось наступны канон гаворыць так, што вярхоўны пантыфік свабодна прызначае біскупаў або зацвярджае законна выбраных. Ёсць працэдура выбару? Так, ёсць. Некаторыя дыяцэзіі яшчэ гістарычна вельмі даўно. Гэта мы не пра ўсходнія касцёлы, пра лацінскі. Пра лацінскі, кажам, пра лацінскі касцёлы. Вельмі даўно, мне здаецца, я магу зараз памыляцца, нейкая дыяцэзія там ці ў Францыі, паўднёвай Францыі, яшчэ з часоў канкардат Наполеона там былі такая сітуацыя, што там выбіралі біскупа, святайце зацвярджаў яго. Вось, да, то есть тут пытанне, то есть канон гаворыць зацвярджае законна абраных. Толькі, ну, у гісторыі касцёла былі і ёсць справы, калі, ну, святы пасад, скажем так, можа вымушаны зацвярдзіць біскупаў. Кітай? Напрыклад, першы, ў сённяшні момант Кітай. Ой, такая складаная сітуацыя. Складаная праблема. Таксама недавно быў артыкул у некім часопісе, звязан з правам, я ўжо не памятаю, у якім. Вось, але быў сапраўды пытанне, да, гэтыя ўсе біскупы, то, што мы казалі, сітуацыя падобна, як з лефебрыстамі. З лефебрыстамі прасцей, я б сказаў. Не, у тым, якім сэнсе прасцей. Мы не кажам пра палітычную сітуацыю, ці дыпламатычную, пра сакраментальную. Сакраментальна аднолькавая. Сакраментальна аднолькавая. То есть у Кітаі рукапалагаюць біскупаў, да, без дазволу апостальскай сталіцы. І што пасля з тым рабіць?
Ну, это схізма натуральная. Схізма, ну а людзі ёсць. Але яны папу пры гэтым прызнаюць ці не, калі прызнавалі яны ці не афіцыйна, бо з Лефебрам у чым делікатная сітуацыя з Лефебрам? Ён казаў, што апошняга, што ён прызнае папу. Так, вот апошняе, што ну ты я дакладна не ведаю, там быў ёсць і так, там быў артыкул разабран там пад Ецэзіях, але это ўсе, але ж менавіта тут праходзіць мяжа між схізмай і проста кананічным злачынствам, правда? Так, але там это ўжо назва кітайскі Ецэзія, просто не запомнил вообще. Вось, поэтому... А ці лічыць іх законна абранымі ў такой сітуацыі? Вот поэтому я кажу, пытанне тут законна абраных зацвярджаюць. Права гаворыць пра законна абраных. Напэўна, не. Але папа можа прабачыць такое злачынства? Папа ўсё можа. То, што мы казалі па кардыналу, таксама папа ўсё можа. То есть папа не можа Божий закон змяніць. Адзінае абмежаванне, што папа не можа змяніць Божий закон. Это значыць дагматыка, вера і мараль. Так, гэта ён не можа змяніць. Дысцыпліну ў касцёле можа змяніць. І жанчына святары адносіцца не да дысцыпліны? Не. Добра. Вось, можа змяніць, да, і поэтому... А цэлібат гэта ўжо дысцыпліна? Цэлібат хоць заўтра можа папа з'есці. Только пытанне, ці ён будзе это рабіць, напэўна, не. Ну, гэта так. Так, не, то есть таксама пытанне цэлібату, гэта пытанне дысцыпліны ў касцёле. Это трэба памятаць. Вось таму таксама гэта справа вельмі важная. Таксама іншыя справы, да, таксама колькасць кардыналаў біскупаў, колькасць кардыналаў выбаршчыкаў, працэдуры выбару, ўсё. Па сутнасці папа зменіць і таму вот апостольскай канстытуцыі, які ён піша, да, ён можа новую напісаць, можа старую змяніць, ну, па-всякаму можа быць. Поэтому таксама працэдуры выбару, ну, зацвярджэння біскупаў таксама. Ну, што браць, нават калі возьмем расійскую імперыю, калі архіцэза Магілёўская з'явілася, таксама без згоды апостольскай сталіцы. Канешне, гэта такі замах быў моцны. Так, і што святому отцу трэба было рабіць? Ёсць біскуп, нібы там трэба яго прызнаць. Гэта ўжо палітыка. Так, але кажу, такія сітуацыі ёсць. Ну, кажу, сёння самая вялікая праблема – Кітай. Кітайская. Яшчэ дзесьці такую праблему глобальную маем? Напэўна, не. Аж такой глобальнай, напэўна, не. Так, дробна дзесьці. Ну, можа дзесьці, ну, але, скажем, дробна, кожны, скажем, калі з'явіцца біскуп без згоды апостольскай сталіцы, такое, это праблема ўсюды. Ну, так яны што не з'яўляецца. То есть не чуваць было, каб недзе нехта удзяліў сакраменту пасвячэння біскупа, ну... Сэдваканцісты? Нават і так, не. А іх жа там, па-моему, як у стараабрадцаў, в сэнсе, што яны ўжо ўсё. Ну да, то есть яны лічаць, што новы папа не патрэбен. Так, хіба што толькі перабежчыкі. Так. Ясна. Цікава. Але далей. Далей канон апісваць працэдуру, бо мы разумеем, да, што, канешне, у дыцэзіі павінен паявіцца біскуп, ну адкуль ён бярэцца? Ну, звычайна, гэта святар. Так, святар. Ну, але мы кажам, біскупаў прызначае папа. Адкуль папа святароў знаць у дыцэзіі? Возьми нашу дыцэзію, возьми, і папа што? Возьми спісак святароў і так, вот, гэты. Я думаю, папа ўголь гэта падпісвае, проста чытае. Ну, понятно, падпісвае, але... Для гэтага ж ёсць нунцый. Так, ёсць нунцый, поэтому ёсць цэлая працэдура. Ёсць цэлая працэдура, якая, ну, дзейнічае ўжо не адзін год, вось. І права гаворыць, што? Па меншай меры, адзін раз на 3 гады біскупы касцёльнай правінцыі або, калі да гэта пабуджаюць абставіны канферэнцыі біскупаў, пасля супольнай нарады і з захаваннем таямніцы павінны скласці спіс святароў, у тым ліку членаў інстытуту манаскага кансакраванага жыцця, здатных да біскупства, і перадаць яго апостальскаму пасаду. Празнуцца. Так. Аднак кожны біскуп захоўвае права асобна паведамляць апостальскай сталіцы імёны святароў, якіх ён лічыць годнымі і здатнымі да біскупскага служэння. Ух, якая тут глеба цікавая. Значыць, адразу задаю пытанне. Першае. Таемна у межах канферэнцыі галасаванне адбываецца таемна, ці яны абмяркоўваюць проста адкрыта? Не ведаю, не быў на гэтым. Дакладна, гэта ж таямніца. Так, пра права не гаворыць. А калі б ведаў, таксама не сказаў бы. У мяне таксама абавязвала. Не ведаю, не быў на такіх, ясна, што это біскупы вырашаюць самі. Не ведаю. Ну, але калі права пра гэта не гаворыць, будзем лічыць, што кожная канферэнцыя сама вырашае. На паперках яны пішуць, ці сядзяць і гутараць. Так, напэўна, нейкі спосаб ёсць у кожнай. Я кажу, это справы, як кажу, тайныя, з захаваннем таямніцы, поэтому пра гэта ведаюць, напэўна, самі біскупы. Ну так, нават вы не можете сказаць, бо гэта ж фактычна права вас абавязвае. Кажу, нават калі б я не ведаю, шчыра кажу, што не ведаю, пра гэтага ніколі не быў. Вось, і нават калі б ведаў, не сказаў бы, ну, бо... І таксама я хацеў спытаць, вось, напрыклад, мы маем, груба кажучы, 5 біскупаў, якія вось так калегіяльна, колькі яны кандыдатаў, значыць... Ну, такі права гаворыць, што павінны скласці спіс. Колькасць не вызначана.
І кожны біскуп асобна... І больш да таго, да, кожны біскуп, акрамя гэтага, кожны біскуп асобна можа паведаміць апостальскі пасад пра святароў, якія... І таксама без колькасці. Таксама без колькасці. То бок чыста тэарэтычна... Права не... Понятно, што ўсіх не пададуць. Але чыста тэарэтычна такое магчыма з моцы права. Ясна, што такога ў рэальнай жыцці не будзе. Цікава. Ўсё ж такі, напэўна, у дыцэзіі, напэўна, не ўсе здольныя быць біскупамі. Напэўна, не. Ну, канешне. А хто вырашае потым? Далей ідзе. Пра гэта будзем казаць. Цяпер дзеліцца дыцэзіяльны біскуп ад дапаможны біскуп дыцэзіі павінен. Калі законным чынам не пастаноўлена інакш, заўсёды права так гаворыць, то заўсёды, калі павінен быць прызначаны дыцэзіяльны біскуп або біскуп-каад'ютар з моцай з правам наступства, для прадастаўлення апостальскаму пасаду так званай тройкі кандыдатаў. Тройка, значыць. Так, только хто? Папскі легат павінен паасобку даведацца і разам са сваім меркаваннем паведаміць апостальскаму пасаду прапановы, зробленыя мітрапалітамі суфраганнай правінцыі. То есть тут уже гаворка ідзе пра дыцэзіяльны біскуп. То есть там спачатку быў спіс святароў наогул здатных. Ну, ясна. Да, то есть першы, то есть трэба гаворыць. А папскі легат, прабачце. Нунцый. Ах, так кажуць яшчэ? Так. Я думаў, што папскі легат у 1054 годзе. Не, папскі легат ёсць, і ёсць цэлы глава ўправе. А гэта можа быць толькі нунцый, ці там ёсць іншыя? Можа быць іншыя папскі легаты. Ясна, значыць, папскі легат разам з кіраўнікамі мясцовых касцёлаў і з мітрапалітам вы яшчэ казалі. Так. То есть зараз мы гаворым, да, то есть першае, былі наогул просто у апостальскай сталіцы павінен быць спіс святароў, якія здатны да біскупства. Першае, там гаворка не ідзе. Цяпер, калі трэба дыцэзіяльнага біскупа, да, то есть тройку святароў, тройку кандыдатаў, папскі легат павінен паасобку даведацца пра кожнага з іх, то есть сабраць інфармацыю, там ёсць цэлая працэдура, каго трэба выслухваць, і разам са сваім меркаваннем, да, павінен таксама перадаць апостальскія пасады прапановы, зробленыя мітрапалітам і суфраганамі правінцыі, да якіх належыць або да якой аб'яднана дыцэзія, куды трэба прызначыць біскупа. Таксама меркаванне канферэнцыі старшыні біскупаў. Да, то есть нунцый збіраецца інфармацыю пра кожнага з траіх. Ясна. Таксама інфармацыя, то есть меркаванне мітрапаліта, суфраганаў. Суфраганы гэта дыцэзіяльныя біскупы, якія не мітрапаліты. Да, то есть у нас 3 суфрагальных біскупы ў нашай касцёльнай правінцыі. Гродзенскі, пінскі і віцебскі. Да? І старшыня, у нас мітрапаліт, старшыня канферэнцыі, адна тая асоба. Але калі мітрапаліт не быў бы старшынёй канферэнцыі, а такое было, дарэчы, недаўна, то тады б яшчэ і спыталі... А калі гэта патрэбна, то есть, напэўна, у нас па статутах старшынёй канферэнцыі біскупаў можа быць альбо дыцэзіяльныя біскупы, то есть альбо мітрапаліт. А, у нас па статуце дапаможна не можа быць. І мала дзе можа, мне здаецца, нідзе не можа. Ну, але ж гэта статут... Права гаворыць так, ну, калі б сталася інакш, так? Вот. Акрамя гэтага, папскі легат, то есть адкуль інфармацыю бярэць пра кандыдатаў, павінен выслухаць некаторых членаў калегій кансультантаў і кафедральнага капітула. Канонікі. Так. Вось дзе вы. І калі лічыць гэта патрэбна, таксама паасобку з захаваннем таямніцы даведацца меркаванне іншых членаў духавенства, а таксама свецкіх, якія адзначаюцца асаблівай разважнасцю. А, нават у свецкіх могуць пытацца? Так, могуць пытацца. Цікава. Ну, як гэта прыходзіць? Звычайна, калі це адбываецца, то есть прыходзяць нейкія такія анкеты, скажем так, вось, ну і там, дзе пэўнае пытанне наконт кандыдата. А сама тройка бярэцца, як там так і не было сказана? Ну, вось гэта на эту тройку все-таки з гэтага спіска, які пададзены ёсць, ці... Груба кажучы, двойчы ідзе адбор. Спачатку шырокі спіс, потым тройка. Так. Ух ты, і хто прымае апошняе рашэнне? Ці павінен сам папа яго прыняць, або можа ён дазваляе, так сказаць, нунцыю, ці права пра гэта нічога не кажа? Пра гэта права ж не будзе казаць. Ясна, што фармальна прызначае папа. Ну, яшчэ ёсць, пакуль перадаецца ў апостальскую сталіцу, там яшчэ ёсць кангрэгацыя да спраў біскупаў, дзяржаўны сакратарыят. І калі мы казалі пра рымскую куру, мы казалі, што там ёсць камісія па меншым менш у нас датычыць, да, то есть камісія па справах цэнтральнай усходняй Еўропы. Вось і там яшчэ гэта ўсё, то есть не так, это ўсё просты працэс, поэтому... І, канешне ж, мы яшчэ і маем веру у тое, што гэтым кіруе Дух Святы. Конечно, без этого не. Так? Далей.
Далей, калі ўжо гаворыць пра дапаможнага біскупа, то намного ўсё прасцей. Да? Калі законным чынам не пастаноўлена інакш заўсёды, то дыцэзіяльны біскуп, які лічыць, што яго дыцэзіі патрэбны дапаможны біскуп, павінен прадставіць апостальскай пасадзе спіс па меншай меры 3 святароў здольных да гэтага. Таксама тройка. Так, па меншай меры 3. А, можа і больш. Па меншай меры 3. Чытаем права яго. Ясна. Па меншай меры. Тут ужо, конечно, дапаможнага біскупа это справа наогул. А ці абмежаваны дыцэзіяльны біскуп колькасцю дапаможных біскупаў? Ну, згодна з правам фармальна не. Но але Здаровы сэнс тут ужо працуе. здаровы сэнс. Напэўна, у нашай дыцэзіі нам не патрэбна 20 дапаможных біскупаў. Не? Хаця, як недаўно я быў у Станах, у Злучаных Штатах, то там у дыцэзіі адно між 13 или 15 дапаможных. І то Чикаго, мне здаецца, была дыцэзія. Там вельмі много дапаможных. Там ж дыцэзіі такія. Так. І нават Нью-Йорк, таксама там 2 дыцэзіі, Манхэттен, Бруклін свая дыцэзія і гэтак далей. Калі Бог дасць і гэты кітайскі камунізм лясніцца, то дай Бог і там будзе столькі дапаможных біскупаў, бо насельная краіна. Так, там вельмі насельная краіна, поэтому будзем глядзець. Не абмежаваны ў колькасці. І фактычна дапаможныя біскупы таксама папа, толькі папа. Не, ўсё, кожнага біскупа, мы казалі, біскупа прызначае або зацвярджае законным чынам абраны. Ясна. Папа. Ось і далей таксама напісана, што на будучае дзяржаўным уладам не прадастаўляецца ніякія правы і прывілеі ў адносін да выбару, прадастаўлення або выдвижэння біскупа. Это тое, што ў Кітаі і было ў Венесуэле калісьці, я памятаю. Пры Чавесе, па-моему, такая спроба была. Спроба было трошкі, было. Ось, как бы, і, ну, скажем так, даволі часта краіны, асабліва там, дзе ёсць пераслед свабоды, веравызнання даволі часта імкнуцца нейкім чынам паўплываць на гэту сітуацыю. Нават хачу, але ў многіх краінах, напрыклад, той самай Польшчы, там ёсць канкардат, напрыклад, падпісаны паміж апостальскай сталіцай і дзяржавай. Там ідзе больш гаворка па паведамленні, то есть улады раней ведаюць, што будзе. Яны не маюць уплыву, вось, но так чыста дыпламатычна, понятно, што не па тэлебачанні павінны даведацца, хто будзе біскупам. А там, дзе рэлігія мае дзяржаўны статус, нема так нейкіх. Не. То есть цяпер права забараняе абсалютна. Да? То есть, напэўна, былі спробы, поэтому этот 5-й параграф не так просто дададзены. Фактычна дзяржаўны статус гэта ж наадварот, гэта мы на іх уплываем, а не яны на нас. Ну так. Ну, але ўсё ж такі, як бы там ні было, ўсё ж такі яны, то есть права забараняе, да? І любое, да, то есть выдвижение. Ну, понятно, заўсёды яшчэ стаяць дыпламаты. Не, ну але ж, прабачце, калі нейкі абсурд робіцца. Не, калі абсурдам, но... Там у Венесуэле, па-моему, яны ледзьве ці... Калі пра Венесуэле казаць, ну, конечно, это справа ўжо вось даволі. Ну і, конечно, як мы сказалі, канчатковае рашэнне заўсёды прымае, ну, прызначае біскупаў вярхоўны пантыфік. Да, то есть ён ставіць подпіс. Ёсць документ. Так, ёсць документ. З жывым подпісам папы. Так, жывым подпісам папы. Вось. І гэта ўжо лічыцца, што чалавек прыняў, прызначаны біскупам. У момант падпісання. Так. І фактычна ўжо святы Отец сам вырашае, наколькі яму трэба дасканала і глыбока ўлазіць. Ну, гэта права святога Отца, але падпісвае толькі ён і ніхто інакш. Святы Отец падпісвае. Але нават калі святы Отец не падпіша сакраментальную ўладу, з чалавека зняць нельга, як у выпадку... Не, так, сакраментальную ўладу, то есть, поэтому то, что я кажу, это проблема, ну, касцёле заўсёды есть такога боку, да, что, то есть, сакраментальную ўладу ні біскупу, ні святару ніхто не забярэць. Ну так, і ввогуле сам папа, ён мае ж такую ж самую сакраментальную ўладу, сам біскуп. Як і іншы біскуп. Да, то есть, ўладу сакраментальную мае такі самы, ўладу кіравання мае іншы, мае вярхоўную. Так. Кіраванне так, але ўладу сакраментальную, ну, ён біскуп такі самы, як і іншыя біскупы. Цікава, ясна. Значит, здесь з дапаможнымі разабраліся. Так, ось. Ну і далей, можа яшчэ, якія патрабаванні для біскупа ёсць, да? То есть, вот, якія патрабаванні для біскупа ёсць. Ну, першае, каб ён азначаўся моцнай верай, добрымі норавамі, пабожнасцю, клопатам аб душах, мудрасцю, разважлівасцю, чалавечымі цнотамі, а таксама ўнадзельны іншымі якасцямі, якія робяць яго здатным да выканання гэтай пасады. Пытанне. Ці можа біскуп, які мае дыспенсу, ці можа святар, які мае дыспенсу ад цэлібата, стаць біскупам? Кананічна. Сакраментальна? Так. Ну, сакраментальна можа, чаму не?
Угу. Вось толькі, напэўна, такога не будзе ніколі. Ну, ясна. Але забарон фармальных няма. Дыспенсу можа заўсёды, скажем так, і назад адклікаць. Да? То есть, Дыспенс можна адклікаць назад? чаму не? Цікава. Ясна. Ясна. І, Але гэта ўсе якасць цяжка іх памерыць. Ну, яны суб'ектыўныя. Так. Таксама меў добрую рэпутацыю, таксама веш суб'ектыўная. Але ёсць асабліва для біскупа. Так. Дасягнуў па меншай меры 35гадовага ўзросту. О, гэта ўжо Гэта аб'ектыўна. канкрэтика. 35 гадоў. 35 Як гадоў. перманентны дыякан, фактычна. Па меншай меры 5 гадоў прэсбітэрскага служэння. Таксама канкрэтная рэч. Ну так, бо бываюць сітуацыі, калі там прэсбітарамі становіцца ў 40, правда? Так. Ну, то есть, і атрымаў ступень або ліцэнзіята ў святым пісанні тэалогіі або кананічнага права у адной з найвышэйшых навучальных устаноў, зацверджанага апостальскай пасадай, або па меншай меры быў сапраўдным знаўцам гэтым дысцыплін. Я хацеў толькі задаць пытанне, але апошнія словы каноны яны маё пытанне знялі. Так. Ясна. Вось. І поэтому так, вот такія патрабаванні да біскупа. Да? То есть, бачым, то есть, з аднаго боку такая пабожнасць чалавечая, чыста, но з другога боку... Але яны не экстрэмальныя. Не, То фактычна амаль кожны святар можа стаць біскупам. Не, просто вы самі казалі, што раней біскупы здавалі яшчэ экзамен. Ці мне гэта прыснілася? Не, я такога не казаў. Пра пробашчаў, напэўна. Не, знаеш, гэта хтось іншы казаў. Добре, не. Прашу прабачэння. Не, пра экзамен біскупскі нічого. Калі, по-моему, разважалі пра рымскую курыю, то нейкая была дыкастэрыя гістарычная, якая прымала экзамены ў біскупа. Да, штось такое было. Ну, не важна. Ясна. Ось, я думаю, на гэтым сёння мы так закончым нашы разважанні. Праз тыдзень, як Бог дасць, спаткаемся вельмі цікавая тэма. Далей працягваць размову пра біскупаў. Дзякую ўсім. Пахвалены Езус Христос. Навекі вечны амэн. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.